Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель, як заўсёды ў гэты час. У эфіры перадача Гомельскому областному радио 80. Перад мікрафонам аўтар і вядучы яе Михаил Болсун. У папярэдняй перадачы мы расказвалі пра Віктора Вінакурова, які з 70 гадоў жыцця палавіну адпрацаваў дыктарам на радыё. Прытым пераважную большасць з іх на Гомельскім абласным. Улюблёнасцю ў жыццё напоўнены будні ветэрана і зараз. Як дарэчы, і яшчэ аднаго дыктара, Натальі Васильевны Серафімоўскай. Праўда, такім стажам, як у Віктора Васильевича, яна пахваліцца не можа. Але выпрабаванняў на долю гэтай жанчыны выпала зашмат. Падчас вайны памерлі ад голаду бацькі, жывым спалены брат, загінуў муж, сястра, вайна забрала і зусім малога сына Сашу. Уявіць такое немагчыма, яшчэ цяжэй перажыць. Але маладая жанчына вытрывала, прайшла праз гэтыя выпрабаванні, і час працы дыктарам на Гомельскім абласным радыё у 46-47 гадах мінулага стагоддзя лічыць хоць і кароткім, але светлым радком у сваёй біяграфіі. Гэта было вельмі давно. Паслухала па радыё, што прыглашалі дыктарам на радыё. Пашла. Сустрэлі меня добра, далі тэкст на беларускай мове чытаць. Я ім чытала, спадабалася. І ў гэты ж дзень пашла у студыю чытаць перадачу. Хто вас экзаменаваў? Экзаменавала мяне галоўны рэдактар Дора Ароновна. Старшынёй абласнога радыёкамітэта працаваў Купцов Сергей Павлович. У нас у штаце быў Тюкша Вячеслав Иванович, машыністка была, Нінай звалі, і я дыктар. Увесь калектыў 5 чалавек. Сам камітэт знаходзіўся па вуліцы Пушкіна, ёсць домік паляўнічага. Студія была добрая, зал такі, і была маленькая комнатка, дзе мы ўсе знаходзіліся. 5 чалавек. У зале дыктар чытала матэрыял, апаратная за шклом. Сцены былі абіты, драпіроўка такая мягкая і кожай, каб не пранікалі лішнія гукі. Перадача выходзіла 2 разы ў дзень. У раніцы я чытала і вечарам з 18 до 19 гадзін. Перадачы былі розныя, інфармацыйныя, перадавалі сельскую гаспадарку, што там робіцца, прадпрыемствы, школы, усё, што тварылася ў Гомелі і па вобласці. Горад быў зусім разрушаны, асобна цэнтр, адны разваліны. Страшна было глядзець на будынкі і ўсё астальное. Транспарта ніякага ў камітэце не было. Калі Тюкша ездзіў у камандзіроўкі, дзе пешу, дзе як удавалася, так і дабіраўся туды на палі. Выступалі у нас і паэты. Пры мне выступаў Дмітрий Кавалёў. У меня нават ёсць кніжка яго і аўтограф. Канцэрты мастацтва, хоры спявалі. Горад жыў і працаваў. І нягледзячы на тое, што гэта маленькая такая наша была рэдакцыя, но было ўсё ў парадку. Усе былі дружныя. Вы паспрабавалі радыйнага хлеба у сваёй маладосці. І все-таки, што значыць для вас радыё у вашым жыцці? Радыё для мяне і маёй сям'і гэта тое самае, што для чалавека жыццё і хлеб. Без радыё мы не можам пражыць нісколькі. Калі змаўкае радыё, то мы тут жа пачынаем званіць, чаму маўчыць радыё? Што такое? Хто адключыў? Чаму маўчыць радыё? Па радыё мы ўстаём. По радыё мы кладемся спать, по радыё мы слухаем навіны, песні, паэтаў, пісьменнікаў, журналістаў, дыктараў з прыгожымі галасамі і интонацией. Я так люблю слухать. И мне кажется, что я опять молодая, и хочется жить и надалей обязательно. Калі слухаеш гэтую жвавую, цікаўную жанчыну, нават не верыцца, што яна размяняла ўжо 86-й год жыцця. Але сваім аптымізмам высвечвае толькі светлае пачуцце, добрую веру ў людзей. Кожны міг жыцця такія людзі шануюць як самае дарагое, што ёсць на свеце. Дзякуй ім за гэта.
Заканчваецца наша чарговая сустрэча ў эфіры. Як заўсёды, чакаем вашых водгукаў, пажаданняў, парад. Пішыце нам 246 050 Гомель, Пушкіна 8 або тэлефануйце 77 61 16. На гэтым я, Михаил Болсун, развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шановныя. Гомельскому областному радио 80 лет.